Что тут здарылася? Вы не ведаеце? Можа, разбойнікі былі? Ці торнадо ўсё зруйнаваў? Ой, хто гэта? Ой, ледзь не спазнілася. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А Буслік яшчэ не прыйшоў? Які гармідар! А я прыйшоў, Яночка, а тут... Добрый вечер, Буслик. Что ты робишь под столом? Вечер не вельмі добры, Яночка. Бачыш, што сталася з нашым пакоем? Бачу. Хто ж гэта так нашкодзіў? Хтосьці нядобры, і лепш яму не трапляцца на вочы, калі вернецца. Хавайся разам са мной. Не. Я хавацца не буду. Той, хто гэта ўсё нарабіў, ужо не вернецца. Я упэўнена. Выходзь под стола. Не бойся. Ты такая смелая, Яночка. Дзякуй. Хто б гэта не зрабіў, прыбірацца, відаць, прыйдзецца нам з тобой. Так, работы шмат, і я готовы. Нават не ведаю, з чаго і пачаць. О, глядзі, што я знайшла. Запіску. А ад каго гэта яна? Ну. Ад каго б ты думаў? О, ад злодзея, які тут пабываў у нас. Я прачытаю зараз табе гэтае пасланне, і ты ўсё зразумееш. Цікава, зараз раскрыецца таямніца. Так, прывітанне, Яна і Буслік. Мы з Цёмам зрабілі ўсё, што маглі. Адважна адбілі ваш пакой ад іншапланетных ваяроў, якія на нас напалі. Іншапланетныя ваяры напалі. Ага, ваяры! Уяўляю сабе. Слухай далей. Радуйцеся і віншуйце нас. Мы перамаглі. А вам засталося толькі прыбрацца пасля жорсткага бою, бо мы з Цёмам спяшаемся у басейн. Спадзяюся, вы паспееце да прыходу феі. Поспехаў вам, Топа! Гэта Топа і Цёма тут ваявалі, а я думаў... Гэта яны і Буслік так гулялі паміж сабою. Пасля прыдумалі гэтую гісторыю, каб не прыбірацца. Ну і нахабства. А я паверыў. Я зараз прынясу вядро, а ты пакуль збірай папяровае смецце ў адну кучу. Нам трэба спяшацца. Я хуценька ўсё зраблю. Так, вось сюды буду смецце збіраць. Ой, я не толькі папяровае смецце збяру, я усяляка. Яночка убачыць і ўзрадуецца, які ў яе добры памочнік. Добрый вечер, Буслик. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечер, Феечка. Прабачце, калі ласка. За непарадак не паспелі яшчэ прыбрацца. Нічога, я дапамагу. А што ў вас тут адбылося? Ой, Вось і я. Ой, Феечка, добрый вечер. Добрый вечер. Прабачце, але гэты гармідар не ў нас з Буслікам адбыўся, Не ў нас. а ў Топы з Цёмам. Вось які ліст Топа нам пакінуў. Так. Мы з Цёмам. Зразумела. але я амаль што прыбраў смецце. Зараз астатні скінем у гэтую скрыню і ўсё гатова. Не, Буслік, трэба асобна скласці. Паперу ў адно месца, пластык у другое, шкло у трэцяе. А навошта? Паасобны збор смецця – гэта вельмі карысная справа. Нам пра гэта ў школе расказвалі. Калі сартаваць смецце, а пасля выкідваць яго ў спецыяльныя кантэйнеры, тады смецце прасцей і хутчэй будзе перапрацаваць на новыя рэчы. Новыя рэчы? Новыя рэчы вырабляюцца са смецця? Так, новыя рэчы можна атрымаць з перапрацаваных матэрыялаў. Напрыклад, з паперы. Дзе наша папяровае смецце? Складайце яго, калі ласка, сюды. Вось яно. Вось Тут так. іспісаныя лісты са сшыткаў і пашкоджаныя малюнкі. О, а гэта мой малюнак. Ну, Топа! І папяровыя камякі. Гэта
віддати бойові снаряди Топи і Тьоми. Так, а ми зараз подаримо нове життя гэтаму смеццю. Зараз? На гэтым месцы? Як гэта? Каб нашаму бусліку стала зразумела. Вось, што атрымоўваецца, калі перапрацаваць паперу. Сюди тільки, що було, що стало. Ура! Прыгажосць якая! Тое самае, але ў значна большых маштабах адбываецца на прадпрыемствах па перапрацоўцы макулатуры. Там старая папера ператвараецца ў новыя сурветкі! А яшчэ у рушнікі, шпалеры, упакоўку для тэхнікі, прадуктаў і іншых рэчаў. Сапраўды новае жыццё старой паперы. А галоўная карысць асобнага збору, што мы зберагаем жыццё дрэвам. Іх не спільваюць на драўніну для вырабу паперы, а вырабляюць паперу з макулатуры. Я зразумеў, навошта асобна збіраць паперу. Вось і добра, я вельмі рада. Калі ж выкінуць паперу разам з іншым смеццем, то яна сапсуецца, размокне, і яе ўжо немагчыма будзе перапрацаваць. Правільна, Яночка. А зламаныя пластмасавыя цацкі буслік кідай у вядро. Заўтра яны адправяцца ў спецыяльны кантэйнер. З перапрацаванага пластыку зробяць новыя канцылярскія і гаспадарчыя тавары, мэблю, абсталяванне для дзіцячых пляцовак і нават спартыўнае адзенне. Колькі ўсяго атрымаецца! Так, з кантэйнера адразу на завод. І пластык не згубіцца ў сметніку і не будзе заброджваць прыроду. А разбітую шклянку выкінем у кантэйнер для збору шкла. Адкуль яна напрасцяк адправіцца пераплаўляцца на шклозавод. Усё правільна. І нічога з нашага смецця не прападзе, а набудзе новае жыццё. Гэта цудоўна. І прырода за гэта усім нам будзе вельмі удзячная. Яшчэ як, Яночка. Зараз я папраўлю рэчы на паліцы, і ў нашым пакойчыку будзе парадак. Разам усё рабіць хутчэй і весялей. Мы прыбіраліся не толькі хутка, але і экалагічна. Дзякуй вам, феечка, за дапамогу. Няма за што. Ну а зараз давайте глядзець мультфільм. З задавальненнем. Ну а зараз, мае даражэнькія, час рыхтавацца да адпачынку. Нас ужо чакаюць мяккія падушачкі і цёплыя коўдрачкі. Добраноч, сябры. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.